У першы дзень спаборніцтваў Анастасія Васкевіч устанавіла новы нацыянальны рэкорд на дыстанцыі 200 метраў батэрфляем. Яе вынік 2 хвіліны 14,73 секунды. У будучым дзяўчына марыць стаць не проста рэкордсменкай Беларусі, а лепшай з лепшых на чэмпіянаце свету. Для меня мой рекорд значит много. Мы к этому рекорду готовились достаточно недолго. Вообще мы хотели плыть 400 комплекс и на нем выполнять, но все поменялось, и мы выбрали 200 бат. Ну, конечно, это было и ожидаемо, и нет. Это первая большая вода, и я плыву на ней в первый раз. Ад спрынтарскіх 50 метраў да марафонскіх 1500. Спаборніцтвы праходзяць на розных дыстанцыях і ў розных стылях. Традыцыйна праграма ўключае ў сябе 42 фінальныя заплывы, якія разбіты на 4 дні. Гэты турнір падрыхтоўчы да ўдзелу ў чэмпіянаце свету. В настоящий момент национальная команда готовится к чемпионату мира, который состоится в конце июля месяца в Корее, городе Кванджу. Этот старт, Кубок Республики Беларусь, является контрольным стартом для спортсменов, которые примут участие в чемпионате мира. Сярод удзельнікаў лідара айчыннага плавання Евген Цуркин, Микита Цмых и Илья Шиманович. На самом деле мы к этому старту относимся как к проходящему, то есть мы плывем под нагрузкой, даже не плывем основным способом, просто как тренировку отрабатываем. Сейчас пару дней домой на отдых и стартуем на сбор в Корею, акклиматизацию. Чэмпіянат па плаванні завершыцца ўвечары 6 ліпеня. Дарэчы, зараз у Казані праходзіць першынства Еўропы сярод юніёраў, дзе прымаюць удзел і беларускія спартсмены. Ганна Буйкевіч, Валентин Бойко, Юрий Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».